Якія сакрэтныя перамовы праводзіць Лукашенко? Хто хоча падаць на яго ў суд і якія перамены са здароўем здарыліся ў Сяргея Ціханаўскага? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Для сакрэтных перамоў у Беларусь прыляцеў доўгачаканы госць. Прэзідэнты Ірана Масуда Пезешкіяна чакалі ў Мінску яшчэ ў чэрвені, але тады адбылося абвастрэнне з Ізраілем, таму візіт перанеслі на 2 месяцы. Мяркуючы па анонсе Наталі Эйсмонт, Лукашенко і Пезешкіян збіраліся абмяркоўваць навуку, адукацыю, а таксама прамысловую кааперацыю. Але ж хутчэй за ўсё госць з Ірана прыляцеў па іншых прычынах, якія застануцца за зачыненымі дзвярыма. Лукашенко даўно расказвае пра выключную ролю беспілотнікаў, а яго набліжаныя пабудавалі ў Мінску завод па іх вытворчасці. Іран тут якраз можа стаць каталізатарам гэтых працэсаў, бо гэтая дзяржава пастаўляе ударныя дроны, якімі масава абстрэльваюць украінскія гарады. Магчыма, што пры дапамозе Ірана Лукашенко хоча перааснасціць свае ўзброеныя сілы альбо дамовіцца пра вытворчасць шахедаў у Беларусі. Адзначым, што ў канцы чэрвеня ў Мінск ужо прылятаў міністр абароны Ірана, які сустракаўся з Віктарам Хрэніным. Цяпер жа настаў час перамоў на больш высокім узроўні. Сяргей Ціханаўскі расказаў пра стан свайго здароўя і патлумачыў, чаму ў 2020 годзе пратэст не перамог. У свой 47-й дзень народзінаў блогер правёў першы паўнавартасны стрым. Ціханаўскі зноў заклікаў далучыцца да яго каманды, а таксама пахваліўся маштабнымі планамі. Верасень і кастрычнік ён правядзе ў Злучаных Штатах, дзе ў яго запланаваныя дзясяткі розных сустрэч з палітыкамі і дыаспарай. Пасля былы палітвязень паедзе з аналагічным турам па Еўропе. Блогер не губляе надзеі сустрэцца з Дональдам Трампам і асабіста падзякаваць яму за сваё вызваленне. Акрамя таго, Ціханаўскі паспрабаваў патлумачыць, чаму трэба вітаць званок амерыканскага прэзідэнта Лукашэнку і ягоны заклік вызваліць 1300 чалавек з беларускіх турмаў. На думку блогера, іх здароўе і жыццё важнейшае за ціск на рэжым і санкцыі. Акрамя таго, Сяргей закрануў і тэму свайго здароўя. Ён расказаў, што ўжо прапіў курс розных прэпаратаў і за 2 месяцы набраў 10 кілаграмаў, але ўсё роўна некаторыя праблемы застаюцца. Патрэбіцца больш за 15 000 еўра на лячэнне зубоў. Заняцца гэтым ён збіраецца ўжо па вяртанні з Амерыкі. Грошы ж на зубы блогер плануе ўзяць у арганізацыі, якія дапамагаюць з лячэннем палітвязняў. Акрамя таго, Сяргей паразважаў пра тое, чаму пратэст у 2020 годзе не перамог. Прычыну ён бачыць у тым, што сярод лукашэнкаўцаў не здарылася расколу эліт, а вінаватыя ў гэтым заходнія палітыкі, якія нічога не прапанавалі беларускім чыноўнікам. Ціханаўскі расказаў, што пакуль не можа афіцыйна працаваць, і адзіны яго сродак даходаў гэта данаты і стрымы на Ютубе, для якіх патрэбная каштоўная тэхніка. Блогер зноў панаракаў на пасіўнасць беларусаў за мяжой, якія не вельмі гараць жаданнем яго падтрымліваць, але ўсё роўна не губляе свайго запалу па звяржэнні Лукашэнкі. Нядаўна мы расказвалі пра тое, што ў СІЗА апынуўся кіраўнік Палаца Рэспублікі Максім Прыхадоўскі. Цяпер жа стала вядома, што арыштавалі таксама бізнесменаў Іллю П'ятроўскага і Аляксандра Манышава. П'ятроўскі з'яўляецца дырэктарам кампаніі Blackout Studio, якая займаецца тэхнічным абсталяваннем для мерапрыемстваў. У прыватнасці фірма стварала здымачны гарадок для шоу X-Factor. Манышава называюць мамантам івэнт-сферы, у якой ён працуе з канца нулявых. Ён мае дачыненне да агентстваў Atom Entertainment і Unbreakable, якія ў розныя гады вазілі ў Беларусь сусветных зорак, а апошнім часам абслугоўвалі лукашэнкаўскія мерапрыемствы. Манышава нават бачылі на вечарынах Віктара Лукашэнкі, якія праходзілі ў вядомым мінскім рэстаране «Лебядзіны». Як расказалі нашыя крыніцы з івент-сферы, прэтэнзіі сілавікоў да бізнесменаў узніклі пасля таго, як ва ўладзе камусьці падалося, што іх кампаніі занадта манапалізавалі рынак. Маўляў, а чаму дзяржаўныя пляцоўкі павінны аддаваць так шмат бюджэтных грошай левым людзям? У выпадку з Аляксандрам Манышавым дапускаюць і абвінавачванні ў карупцыі. Таксама не выключана, што ўсё насамрэч нашмат больш празаічна, і абодва арыштаваныя трапілі пад класічны трук, калі паспяховых прадпрымальнікаў кідаюць за краты, а пасля ім выстаўляюць цэннік за вызваленне. Праз гэта праходзілі ўладальнікі гандлёвых сетак і банкіры, цяпер жа чарга дайшла і да арганізатараў канцэртаў. Афіцыйныя прэтэнзіі да Прыхадоўскага, П'ятроўскага і Манышава пакуль невядомыя. Сілавікі іх затрымання дагэтуль не каментуюць.
Былы палітвязень збіраецца падаць у суд на Лукашэнку, КДБ і шэраг сілавікоў. Юрась Зянковіч, які правёў у турме 4 гады па справе аб дзяржперавароце, а пасля быў нечакана памілаваны, цяпер сабраў прэс-канферэнцыю ў Варшаве. Ён паабяцаў, што ў найбліжэйшы час звярнецца ў федэральны суд горада і штата Нью-Йорк з пазовам супраць беларускай дзяржавы. Як піша партал «Зеркала», Зянковіч хоча выкарыстаць унікальныя для амерыканскай сістэмы інструменты, якія дазваляюць пераслед замежных чыноўнікаў і нават цэлых дзяржаў. Цяпер былы вязень патрабуе, каб суд прызнаў затрыманне яго і палітолага Александра Фядуты ў 2021 годзе актам міжнароднага тэрарызму. Калі гэта адбудзецца, то, на думку Зянковіча, гэта створыць прэцэдэнт і адкрые шлях для іншых палітвязняў па патрабаванні кампенсацыі ад рэжыму Лукашэнкі. А іх крыніцай павінны будуць стаць замарожаныя актывы беларускіх уладаў. Зянковіч упэўнены, што яны існуюць. Беларускія сілавікі расказалі, як сочаць за грамадзянамі. Тут не дапамогуць нават маскі. У дзяржаўнай аўтаінспекцыі стварылі базу даных з прыкладна 4000 жыхароў Мінска, якім забаронена садзіцца за руль. Калі нейкая са шматлікіх камер назірання фіксуе машыну чалавека з базы, то сістэма апавяшчае пра гэта аператыўнікаў. Тыя па відэа пачынаюць высвятляць, хто кіруе аўто. Якасць карцінкі з камер дазваляе разабраць не толькі нумары, але і твары. Даішнікі сцвярджаюць, што здольныя разглядзець і твары, схаваныя маскамі ці кепкамі. Калі за рулём знаходзіцца пазбаўлены правоў уладальнік, то тады да яго накіроўваюць найбліжэйшы экіпаж ДАІ. За першае парушэнне за год чалавека чакае штраф ад 210 да 840 рублёў. Калі сітуацыя паўтараецца, то пакаранне становіцца больш жорсткім, нават да адміністрацыйнага арышту ці грамадскіх работ. Акрамя таго, пры дапамозе камер даішнікі адсочваюць парушэнні пешаходаў і самакатчыкаў. Сілавікі хочуць удасканаліць сваю сістэму сачэння за беларусамі, каб людзей аўтаматычна каралі за няпропуск пешаходаў, ігнараванне разметкі ці карыстанне тэлефонам за рулём. Кампанія нявесткі Лукашэнкі зарабляе мільёны рублёў на радыё. Расследавальнікі з бюро знайшлі яшчэ адзін бізнес, які прыносіць грошы галоўнай сям'і краіны. Журналісты вывучылі бухгалтарскія дакументы фірмы «Музычная частота», якая валодае 3 радыёстанцыямі – Супер FM, Шансон FM ды Душэўнае радыё, і прадае ў эфіры рэкламу. Апошняя станцыя ўваходзіць у топ-5 самых папулярных у Беларусі. Хвіліна эфіру там каштуе ад 195 да 260 беларускіх рублёў. Супер FM не такое паспяховае, таму і таннейшае, усяго 100 рублёў за хвіліну рэкламы. Таксама «Музычная частота» праводзіць розныя фестывалі, зарабляючы на продажы квіткоў. Як піша бюро, летась кампанія прынесла сваім уласнікам амаль 820 тысяч еўра чыстага прыбытку. 49% юрасобы кантралюе музычная медыякампанія. 21% знаходзіцца ва ўласнасці культурна-асветніцкага цэнтра ўпраўлення справамі Лукашэнкі і яшчэ 30 у дзяржаўнага дома прэсы. Тут варта нагадаць, што генеральнай прадзюсаркай музычнай медыякампаніі з'яўляецца Ганна Лукашенка, нявестка кіраўніка Беларусі і жонка яго сярэдняга сына Дмітрыя. У сферу ўплыву гэтай фірмы ўваходзіць раскрутка праўладных блогераў і спевакоў, а таксама арганізацыя розных мерапрыемстваў, ад выпускных да маштабных марафонаў адзінства. Усё гэта прыносіць Лукашэнкам мільёны даляраў, і сферы, на якіх зарабляе галоўная сям'я Беларусі, працягваюць пашырацца. Беларускія ўлады спрабуюць прадаць кватэру Александры Герасімені, але ж пакуль у іх нічога не атрымліваецца. На аўторак былі запланаваныя першыя таргі па продажы 4-пакаёўкі, у якой прапісаная алімпійская прызёрка разам з былым мужам і маленькай дачкой. Аднак аўкцыён не адбыўся, бо не знайшлося ахвотных. Тое ж самае здарылася і з парковачным месцам побач з домам. Гэтую маёмасць, нагадаем, разам з грашыма на рахунках, аўтамабілем і тэхнікай канфіскавалі нібыта ў якасці пагашэння шкоды, якую Герасіменя, што выступіла супраць Лукашэнкі, нанесла дзяржаве. Таксама славутая спартсменка завочна асуджаная на 12 гадоў калоніі за заклікі да санкцый. Імаверна, правал таргоў звязаны з тым, што лукашэнкаўцы хочуць занадта шмат за таксічны актыў. Пачатковы кошт 120-метровай кватэры складае 316 тысяч даляраў. Не выключана, што перад наступнымі таргамі цэннік будзе ніжэйшым. У Драгічыне спроба зрабіць эфектныя селфі скончылася трагедыяй. 17гадовая дзяўчына залезла на дах машыны, каб сфотаграфавацца, але паслізнулася і няўдала ўпала на асфальт. Непаўналетняя атрымала адкрытую чэрапна-мазгавую траўму і пералом скроневай косткі. Дзяўчыну шпіталізавалі, і цяпер яе стан ацэньваецца як цяжкі.
Памятаеце гісторыю шалёным воўкам, які бегаў па сенніцы і за адстрэл якога міністр Кубракоў загадаў узнагародзіць міліцыянтаў? Дык вось аказалася, што гэта быў звычайны сабака, які ні на што не хварэў. Нагадаем, што ў ліпені жыхары прыгарада Мінска скардзіліся на вялікую жывёлу, якая начамі блукала па дварах. Яна хоць ні на каго не нападала, але людзі палохаліся, думаючы, што гэта воўк. Праз некалькі дзён міліцыянты застрэлілі звера стабільнай зброі. Кіраўнік беларускай міліцыі Іван Кубракоў нават загадаў тады узнагародзіць сілавікоў за смеласць і самаадданасць. Спецыялісты ў сваю чаргу правялі экспертызу таямнічай жывёлы, і пры першым поглядзе на яе ветэрынары адзначылі, што гэта хутчэй за ўсё стары сабака. Экспертыза ў выніку гэтую гіпотэзу пацвердзіла, а таксама аказалася, што забіты звер не хварэў на шаленства і не прадстаўляў небяспекі ні для людзей, ні для хатніх гадаванцаў. Мінскі пенсіянер аддаў махлярам амаль 150 тысяч даляраў. 74-гадовы Мінчук стаў ахвярай класічнага тэлефоннага разводу. На хатні тэлефон яму пазваніў чалавек, які прадставіўся работнікам Белтэлекама, а таксама паведаміў пра неабходнасць працягнуць дамову на тэлебачанне і папрасіў пашпартныя звесткі пенсіянера. У гэты момант мужчыну патэлефанавалі ў месенджеры. Чалавек прадставіўся міліцыянерам і расказаў, што нейкія аферысты ад яго імя праводзяць незаконныя фінансавыя аперацыі. Каб захаваць зберажэнні, іх трэба задэклараваць і аддаць работніку Нацыянальнага банка. Інакш будзе в обшук і грошы забяруць. У выніку Мінчук пазбавіўся шалёнай сумы. Спачатку ён аддаў кур'ерцы 136 тысяч рублёў, а пасля яшчэ 300. То бок усяго махляры падманулі пенсіянера амаль на 150 тысяч даляраў. Сілавікі змаглі затрымаць жанчыну, якой Мінчук аддаў свае грошы. І ёй аказалася яшчэ адна ахвяра аферыстаў, якую раней падманулі на 75 тысяч беларускіх рублёў. Арыштавалі і яшчэ адну пасярэдніцу, якая адвезла зберажэнні падманутага пенсіянера за мяжу. Цяпер абедзвюх чакае суд за махлярства. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.